Што, выпраўляемся сёння з гомельскай талакой на шчодрык традыцыйная ў цэнтр нашага горада. Як вы ведаеце, гомельская талака — гэта незалежная моладзевая краязнаўчая арганізацыя, адна з самых старэйшых у нашым горадзе і рэгіёне ў цэлым. І сярод нашых прыярытэтаў, канешне, захаванне нашых традыцый. То бок, калі мы, напрыклад, ходзім на шчодрыкі, то мы не спяваем традыцыйныя, каб там хазяйка хутчэй адкрывала дзверы, бо мы не дзверы і іншыя міфічныя істоты, а мы прытрымліваемся больш традыцыйных тэкстаў. Таму паехалі. Распродать! Ой, как бы Ой, ты жила богатая! Дзе ж ты, козаніка, дзе ж ты бывала? Я пару ягадкі брала. Як прыбег ваўчок, схапіў козаніку. Го-го-го, коза, го-го, шерая! Го-го-го, коза, го-го, шерая! А ваўчанята, козлянята. Трошкі патрымай там! Га-га-га, коза, га-га-га, шэра. І не хадзі, коза, пад тое сяльцо. Ваўк у сяльцы, я стральцы. Радзяцца ісці, козаньку біці. Радзяцца ісці, козаньку біці! Шкура злапіці, боты пашыці! Боты пашыці, на шчасць насіці. Ой, гаспадар, за рогі трэба патрымаць, каб быў дастатак цэлы год. За рогі патрымаць, каб усё параспрадаваць. О, дай бог здоровья, козочка. Молодцы. Та-та-та-та. О, козу О, не за моих. туда О, тут они О, гаспадыні! принесли. А где коза ходит, там счастье родит. За рожки патрымаць, каб усё параспрадаваць. Поехала коляда из конца в конец. Мы з козою не часто ходим у годочек, всього разочек. За рожкі патрымайце нашу козачку, будзе дастатак цэлы год. За рогі патрымайце, будзе стаяць як рог. Всё. Ой, сколько цукерочек мае, хай усё распрадавае. Дай этой хаце заўжды жыла багацце. Козонька хорошая, да и пригожая. Да, где моя коза ходит, там счастье родит. Там жыто лягае, хай табе, цётачка, Бог памагае. Додя Ілля на Васіля, нося Богу плеценаю, дзе пугой махае, там жыто лягае, хай табе, цётачка, Бог Помогает. А злезь, козанькай, пажартуем, ой. Пажартуем, ай, патанцуем, ай. О, дай Боже, там всё. А дзе каза топ-топа, там жыта семков. Коза пачастуе, господинка тебе. Грай, мора, грай, радуйся, зямля. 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 Дзе пугой лягае. Поклониться гаспадара. Дзякую, гаспадыня, за кавалак сыра. Ой, дзякую. Шчасця вам! Ой, коза пришла, счастье принесла. Ой, Богдан, які достаток. Ты, конечно, капусту любишь, но ничего, и так пойдет. Каза пабегла, но я ёй перадам. Передайте козе. Усяго найлепшага. Да и нас приглашай. Поехала коляда, коляда. Ой, дзякую, гаспадыня. Усё, каб быў даход круглы год. Коляда, несла пирожки, мешком, мешком, гей! Каляда! Я Степана до земля. Ой, дзякую. Дзякуй, гаспадыня. Усюды дастатак маць. Дзякуй, гаспадыня, каб быў даход круглы год. Па другім разе, давайце. На горе вовчок, вовченята є. Хай табе цётачка Каб быў даход круглы год у вас. Шчасце з калядамі. Не ходи, козаже, округом села же гарні франці, радять заїзді же козачку бійці, козачку бійці, Шкурку лупиці, шкурку лупиці, шкурку пошиці. Ого-го, козаже, ого-го, сіра. Поклоніться за хазяїну ноги, ще й господині, що подарили. Звоны зазвенели. Христос усміхнувся з небес, колядная зорка то гасла, то зяла. Ты рады пытала, што гэтакі выпаў нам лёс, які выпаў лёс, не казала. На коляды, снегопады, снегопады, не проехать и не пройти, подымайся и ляти. Як сняжинка, от сцяжынкі да сцяжынкі, ад ялінкі да ялінкі, у мае абдымкі. Ну што, спадарства, вось так мы сёння пашчадравалі, пакалядавалі з гомельскай талакой. Пакідайце свае каментары наконт гэтага відэа, што вы думаеце наогул пра шчодры, як у вас іх святкуюць. І не забывайцеся падпісвацца на канал. Да сустрэчы!